Маларухомасць, недасыпанне, стрэс, незбалансаванае харчаванне. Усё гэта прычына шматлікіх захворванняў, у тым ліку і органаў зроку, аднаму з распаўсюджаных сярод школьнікаў, як паказвае статыстыка. Менавіта па гэтай прычыне вельмі вялікая увага надаецца прафілактыцы органаў зроку. За последнее время в динамике с 2008 года эта заболеваемость увеличивается. Связана в основном с организацией образовательного процесса в школе. Это возросшие учебные нагрузки, которые заставляют ребенка большее время проводить за подготовкой учебных занятий. Гаджеты значна спрасцілі наше жыццё, але ёсць у гэтага медаля і іншы бок. Усё больш навукоўцаў даказваюць, што смартфоны – адна з крыніц стрэсу сучаснага чалавека. Если с психологической точки зрения, можно взять такой компонент, как психологическая зависимость ребенка от каких-либо компьютерных игр, да, самых гаджетов. Конечно же, такая проблема на настоящий момент даже есть и у дошкольников, и у младших школьников. За телевизором и ноутбуком, компьютером ребенок не отдыхает. Ребенок постоянно находится в активности. Рашыць гэтую праблему можна, адзначаюць спецыялісты. Трэба як мага меней праводзіць часу за гаджетамі, у ідэале праз кожныя паўгадзіны рабіць невялікія перапынкі. Дастаткова невялікай карэкцыі звычкі, тады сучасныя тэхналогіі будуць прыносіць толькі карысць.